Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, што вы прачнуліся. І сустракайце раніцу разам з намі. А не адпраўляйцеся спаць, як адны мае знаёмыя. Лесик, у цябе ёсць сябры, якія пераблыталі дзень і ноч? І нічога яны не пераблыталі. Проста вядуць пераважна начны лад жыцця. І хто ж гэта такія? Мы іх ведаем? Зараз праверым. Разам з тым пазнаёмімся бліжэй. Лесик, дык гэта ж добра знаёмы нам янот. Памылілася Кася. Гэта янотападобны сабака. А чаму ён так называецца? Гэта адначасова суродзіч сабакі і янота? І янот, і янотападобны сабака прадстаўнікі аднаго атрада, драпежныя, але з розных сямействаў. Янотападобны сабака сямейства псовых, янот з янотавых. Тады чаму гэта сабака называецца янотападобным? За знешняе падабенства. Ты ж сама гэта заўважыла. Вельмі сімпатычная жывёла з такім багатым футрам. Янотападобныя сабакі не толькі сімпатычныя, але і вельмі цікавыя жывёлы. Уяві, яны драпежнікі, а з задавальненнем ласуюцца і самай разнастайнай расліннай ежай, садавіной, ягадамі, жалудамі, насеннем, арэхамі. Ну, знайшоў чым здзівіць. Мішкі таксама любяць раслінную ежу. А вось і яшчэ адна незвычайная якасць янотападобных сабак. Яны назапашваюць на працягу лета і восені вялікія запасы падскурнага тлушчу. О, хочаш сказаць, Лесик, што ўзімку сабакі ўпадаюць у спячку? У раёнах з працяглай і шматснежнай зімой так і робяць. Сабака-мішка-янот. А спяць яны ў бярлогах, як мішкі? Не, Кася, і гэта яшчэ адна цікавая асаблівасць гэтых жывёл. Сховішчам янотападобным сабакам служаць часцей за ўсё норы. Вось дык ну, сабакі рыюць норы? Сам звярок дрэнны землякоп. Калі выкапае нору, то не глыбокую, з адным выхадам. Часцей за ўсё жывёлы селяцца ў норах барсукоў. Вось дык ну, яны праганяюць гаспадароў? Не, селяцца ў пакінутых норах. Але нярэдкія выпадкі, калі ў барсуковым гарадзішчы адначасова жывуць і барсукі, і янотападобныя сабакі. Як суседзі. А яны не сварацца? Не, таму што займаюць розныя часткі падземнага лабірынта і карыстаюцца рознымі выхадамі. Хітранькія якія. Янотападобныя сабакі сапраўды хітрыя, не паспрачаешся. Трапіўшы ў бязвыхаднае становішча, яны прыкідваюцца мёртвымі, заплюшчваюць вочы, затойваюць дыханне І чакаюць зручнага моманту, каб неўзаметку ўцячы ад ворагаў. Менавіта так. Значыць, знешне падобныя да янотаў любяць ласавацца ягадамі і назапашваюць тлушч, як мішкі. Жывуць у норах, як мышкі, умеюць хітрыць, як ліскі. Вось гэта разнастайныя жывёлы. А я гаварыў, што янотападобныя сабакі не менш цікавыя, чым казачныя персанажы. Дзякуй, Лесик, за дзіўнае знаёмства. Цікава, а янотападобнага сабачку можна трымаць дома у якасці гадаванца? Думаю, дзікім жывёлам лепш заставацца ў лесе. Правільна, Потап. А дома лепш трымаць добра знаёмых нам коцікаў і сабачак. Пагаджуся, хлопчыкі. А вы пагадзіцеся са мной, што зараз самы час паглядзець ранішні мультфільм. Чаму не? Глядзім, сябры. Сябры, а ці ведаеце вы, хто такі Аполлонік? Так называюць разлівальную лыжку. Чакай, Леся, але Кася спыталася не што такое, а хто такі? Малайчына, Потап! А ты, разумнік, паспяшаўся з адказам? Хочаш сказаць, Кася, ёсць жывёла з такой назвай? Не жывёла, а птушка. Ніколі пра такую не чуў. І я, шчыра кажучы, таксама. Цікава было б яе ўбачыць. І зразумець, чаму яна носіць такую смешную назву – Аполлонік. Ой, ну што б вы без мяне рабілі, хлопчыкі? Глядзіце і слухайце уважліва. А вось і яны, Аполлонікі.
Ого, вельмі симпатичныя птушки. Сапраўды, нагадваюць снежкі. Толькі з вельмі доўгім хвастом. Між іншым, хвост даў птушкам яшчэ одну назву. Даўгахвостыя сініцы. Дык гэта сінічкі. Менавіта. А палонікамі іх называюць за тое, што яны знешне нагадваюць разлівальныя лыжкі з доўгімі ручкамі? Бінга, Потап. І дзе такіх прыгожых птушак можна сустрэць? Многа дзе. У тым ліку і ў нас, у Беларусі. Здорово. Даўгахвостая сінічка – малюсенькая птушачка менш за вераб'я. Пры гэтым яе хвост можа дасягаць 10 сантыметраў. А якая святочная ў яе афарбоўка! Проста вачэй не адвесці. Толькі разгледзець апалонікаў даволі складана, бо яны вельмі рухавыя. Затое, калі ўбачыце адну птушку, шукайце побач сябровак. Таму што яны заўсёды трымаюцца з грайкамі. Менавіта. Так у кампаніі яны шукаюць ежу, у асноўным насякомых. А вось гнёзды будуюць парамі. Напэўна, маленькім птушкам прыходзіцца шмат працаваць, каб узвесці будучы дом для сябе і дзетак. Нічога, яны не скардзяцца. Апалонікі – майстры будаўніцтва. Прычым працуюць разам і самка, і самец. Малайцы! Справядлівыя птушкі. І гнёзды часцей за ўсё размяшчаюцца ў скрыжаваннях сукоў на вышыні каля 3 метраў. А яны будуюць дамкі з галінак? Не толькі. Матэрыяламі служаць і мхі, лішайнікі, травінкі. А замацоўваецца ўсё павуціны і ніткамі з коканаў казурак. Сапраўды, апалонікі сур'ёзна ставяцца да будаўніцтва. А яшчэ да маскіроўкі. У вонкавым аздабленні гнязда можна ўбачыць кавалачкі бяросты, пёру і нават пластыкавых пакетаў. Усё гэта выдатна маскіруе жыллё ад няпрошаных гасцей. Усё правильно. Апалонікі ж такія маленечкі. Вось ім і трэба выдатна хавацца. Кася, а гэтыя сініцы на зіму адлятаюць ці застаюцца ў нас? Застаюцца, хаця для іх зіма вельмі складаны час. Гэта зразумела. Паспрабуйце знайсці хаця б одну казурку, калі на вуліцы мінус, а зямля прамерзла і пакрыта снегам. А вось апалонікі, уявіце сабе, умеюць знаходзіць казурак і павучкоў, якія зімуюць пад карой дрэў і ў шчылінах драўляных пабудоў. Маленькія, але мужныя і вынаходлівыя птушкі. Час ад часу даўгахвостыя сініцы прылятаюць і да кармушак, дзе падбіраюць крошкі. Дзіўна, што мы іх дагэтуль ніколі не бачылі. Зараз будзем ведаць пра апалонікаў і звяртаць больш увагі на пярнатых жыхароў нашай краіны. Вось гэта правільнае рашэнне, бо жывёльны, птушыны і раслінны свет Беларусі такі разнастайны. Дзякуй, Кася, за вельмі цікавае і пазнавальнае знаёмства. Калі ласка, не адзін лесік у нас разумнік. А я не спрачаюся. Ты малайчына, Кася, і заслугоўваеш узнагароду. Выбірай мультфільм, які хочаш разам з намі і гледачамі ўбачыць. Ды я ўжо выбрала. Тады глядзім. А зараз час развітвацца. Як, ужо? Кася, але мы шмат чаго паспелі зрабіць. А зараз усім трэба бегчы па справах. І што, маленечкі мульцік мы не паглядзім? Добра, маленечкі, паглядзім. Ура! Толькі спачатку развітаемся з гледачамі. Дамовіліся. Сябры, наперадзе новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе карысна. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце! І ў падарунак ад Касі яшчэ адзін мульцік. Глядзіце!